Завтра на чыгуначных вакзалах пройдзе адзіны дзень пасажыра. Чакаюць грамадзян і ў Гомелі. Кіраўнікі і спецыялісты будуць адказваць на пытанні з 14 до 17 гадзін. Напярэдадні правядзення адзінага дня пасажыра на сайце беларускай чыгункі праводзіцца анкетіраванне. У асноўным ад людзей паступаюць прапановы, звязаныя з раскладам руху цягнікоў і ўдасканаленнем работы пасажырскага комплексу. Адзіны дзень пасажыра праводзіцца на беларускай чыгунцы рэгулярна з 2015 года.